і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. Інтенція гэтай святой імшы молімся за памерлых Юзефу і Балеслава Шпілеўскіх і ўсіх памерлых сям'і Шпілеўскіх, за Валянціна Петрашкевіча памерлага, за памерлага Юзефа Кулікоўска, ўсіх памерлых сям'і Кулікоўскіх, за памерлага Олега Бець 4 гады пасля смерці, памерлага Эдуарда Войніч 2 гады пасля смерці. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Всемогутный, вечный Боже, приведи нас до уделу в радости небесной, каб мы, як покорная паства, дошли до Твоего валадарства, куды раней пришел наш пераможный пастыр, які с Тобою живей валадарить, у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Сідайте. Читання книги Дел апостолов.
У тыя дні Пётр, напоўнішыся Духам Святым, сказаў: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму. Гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы ўкрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б атрымаць збаўленне». Гэта Слова Божае. Камень, откинутый бутовниками, стал головою в угла. Камень, откинутый бутовниками, стал головою в угла. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на чоловіка. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на вельможних. Камінь, откинутий будовниками, став головою в угла. Славлю Тебе, бо Ты мя не почув, и став моим збавленнем. Камень, откинутый будовниками, став головою в угла. Пан учинив гэта, і дивная но в очах наших. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Благословленный, кто иде у имя Пана, благословляем вас, дому Пана. Боже мой, буду звеличивать Тебе. Дякуйте Пану, бо Он добрий, бо Його милосердность навеки. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованы, глядите, якую любовь дав нам Отец, каб мы были названы детьми Божьими, и ими з'являемся. Свет тому не ведае нас, что не спознал Его. Умилованные, теперь мы дети Божии, але яшчэ не выявілася, чым будем. Ведаем, что калі выявіцца, то будем подобными да Яго, бо убачым Яго, якім Ён ёсць. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь,
З вами читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав: «Я добрий пастир. Добрий пастир віддає життя своє за овечок, а наймит і не пастир, якому не належать овечки. Коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і утікає, а вовк хапає і розганяє їх. Утікає, бо він наймит і не клопотиться про овечок. Я добрий пастир і ведаю своїх, а мої ведають мене. Як мене ведає Отець, я ведаю Отця. І життя своє віддаю за овечок. Есть у мене і інші овечки, які не з гэтага двора. І гэтых мне треба привести, і яны будуть слухати голос мой. І буде один статок і один пастир. Зато я любить меня Отец, что я отдаю життя свое, каб узять його знову. Ніхто не відбирає його у мене, але я сам віддаю його. Я маю владу його віддати і маю владу знову узять його. Такую заповедь я атрымаў ад Отца майго». Гэта слово Пана. Сядьце, калі ласка. На сённяшнюю нядзелю ёсць зварот да духавенства і вернікаў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі на нядзелю добрага пастыра арцыбіскупа мітрапаліта Юзафа Станеўскага. Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб работнікаў паслаў на жніво сваё. Паважаныя браты ў святарстве Христовым, дарагія браты і сёстры, у чацвёртую велікодную нядзелю, якую касцёл называе нядзеляй добрага пастыра, адзначаецца сусветны дзень малітваў аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У гэты дзень мы асаблівым чынам праз малітву звяртаемся да Бога, каб ён з любоўю ўзглянуў на маладыя сэрцы і адправіў работнікаў у свой вінаграднік. У сённяшнюю нядзелю чытаецца Евангелие пра Езуса, добрага пастыра. Езус сам прадстаўляе сябе як добрага пастыра. Статак – гэта ягоны касцёл, Божы народ, які пакліканы сабраць у сабе ўсіх дзяцей Божых у дасканалым адзінстве. «Я ведаю маіх авечак», кажа Езус, добры пастыр. У Святым Пісанні дзеяслоў «ведаць», «знаць» азначае не проста валодаць нейкай павярхоўнай статыстычнай інфармацыяй, але кажа пра глыбокую блізкасць, інтымнасць з другой асобай. Для нашага рацыяналістычнага ўспрымання веды гэта набор пэўных дадзеных, якімі можна маніпуляваць, ужываць на сваю карысць. Езус жа мае на ўвазе такое веданне, якое раскрывае найбольш глыбокую праўду пра тое, хто мы ёсць, без страху, што яна будзе выкарыстана супраць нас. Гэтая праўда пра нас раскрывае і нашы найлепшыя рысы, усю нашу прыгажосць і веліч істотаў, створаных паводле Божага падабенства, адораных шматлікімі талентамі, але таксама і нашу крохкасць, уразлівасць, слабасць. «Авечкі мае слухаюць голас мой». Так акрэслівае Езус сувязь, што існуе паміж ім, добрым пастырам і ягонымі вернікамі. Слова Хрыста, што праз Евангелие дасягае нас сёння, не проста нейкі халодны закон, збор наказаў і правілаў, а жывы заклік. І ён гучыць з пэўным тэмбрам, які адрознівае яго ад усіх іншых. У нашым жыцці павінна гучаць гэтае слова, гэты голас, які абвяшчае праўду, нагадвае пра найбольш важнае. Так як паводле аповеду дзеяў апосталаў слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Яно павінна пашырацца і ў нашай рэчаіснасці і перамяняць яе, пачынаючы ад нашага сэрца. Мы, хрысціяне, жывём у канкрэтных культурах, несучы Хрыста ў слове і сакраментах.
З пакорай і радасцю удзельнічаю ў служэнні міласэрнасці, трымаючы таямніцу Хрыста, якая ўжо чакае нас у кожны час, у кожным месцы. Тым самым мы становімся касцёлам, які прымае людзей з кожнага роду і мовы, і племені, і народа. Яшчэ да ўсялякага адрознення харызмаў і служэння ўсе мы у адным духу ахрышчаны ў адно цела. Такім чынам, сярод усіх ахрышчаных існуе сапраўдная роўнасць, годнасць і агульная адказнасць за місію ў залежнасці ад паклікання кожнага. Касцёл, перадусім, гэта людзі, супольнасць. Можна сказаць, што касцёл – гэта ўсе тыя, хто праз веру і хрост становіцца дзяцьмі Божымі, членамі Хрыста і святыняй Духа Святога. Наш касцёл на ўзроўні сям'і, бацькі і дзеці. Наш касцёл на ўзроўні парафіяльным – душпастыры, вернікі. Наш касцёл на ўзроўні дыяцэзіяльным – біскупы, духавенства і свецкія вернікі. Мы ўсе адказныя за наш касцёл, які ён ёсць і якім ён будзе. Мы разам крочым да збаўлення, мы разам закліканы будаваць тут, на тэрыторыі Мінскай і Магілёўскіх абласцёў, містычнае цела Хрыста. Здаецца, не з'яўляецца вялікай таямніцай факт таго, што рэчаіснасць парафіяльных супольнасцяў нашага касцёла вельмі адрозніваецца. Ёсць сапраўды вялікія парафіі, ёсць супольнасці вельмі сціплыя па колькасці, напрыклад, сярэднестатыстычная парафія на Магілёўшчыне налічвае прыблізна каля 15-20 асобаў. Таму шчыра запрашаем вас далучыцца да супольнай малітвы аб развіцці каталіцкага касцёла на магілёўскай зямлі. Такой магчымасцю з'яўляецца так званая ружанцовая круцыята, сумесная малітва ў інтэнцыі аб адраджэнні веры каталіцкай на магілёўскай зямлі і вернасці Евангелію і крыжу. Мае дарагія, але мы разумеем, што выключна малітвы недастаткова, патрэбна канкрэтнае дзеянне, учынак братэрства, праяўленне салідарнасці. Таму ад сённяшняга дня, ад нядзелі добрага пастыра, 21 красавіка, у нашай архідыяцэзе распачынаецца ініцыятыва «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне», якая будзе трываць да свята перамянення Пана 6 жніўня. Спадзяемся, што ў перспектыве яна стане штогадовай рэгулярнай ініцыятывай у архідыяцэзе, скіраванай на ўзрастанне братэрства і салідарнасці паміж усімі намі. «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне» – ініцыятыва дыяцэзіяльнага ўзроўня, скіраваная на аптымізацыю некаторых канкрэтных момантаў дзейнасці нашага мясцовага касцёла ў эканамічнай галіне. Мэтай дадзенай акцыі з'яўляецца арганізацыя дапамогі парафіяльным супольнасцям ва ўсходняй частцы архідыяцэзіі, якія маюць патрэбу ў дапамозе ў галіне належнай арганізацыі душпастарскай дзейнасці, рэалізацыі канкрэтных душпастарскіх ініцыятыў, канкрэтных інвестыцыйных праектаў, а таксама аплаты бягучых выдаткаў у парафіі. Як гэта будзе рэалізавацца? Адбывацца будзе праз распаўсюджванне за добраахвотнае ахвяраванне ва ўсіх парафіі нашай архідыяцэзы адмысловых картачак, сімвалічных знакаў дару сэрца. Запрашаем вас скласці ахвяраванне, якое стане унёскам дарам сэрца адносна справы арганізацыі належнага функцыявання нашых каталіцкіх парафій Магілёўскага і Бабруйскага дэканатаў. Дадзеная ініцыятыва не з'яўляецца перашкодай для іншых магчымасцяў дапамогі па асобных парафіям ці святарам Магілёўшчыны, напрыклад, запрашэння душпастараў на рэкалекцыі, збор ахвяраванняў на канкрэтныя мэты і гэтак далей. Як хрысціяне, моцай сакраменту, видите, у нас тут был ксёндз из Бялынич, мы ему дапамаглі, сколькі маглі, поэтому я отповедно напишу біскупу письмо, что была у нас такая инициатива в нашей парафии, и мы гэтую такую прапанову троху заранее учинили, поэтому для нашей парафии на будучыню гэтага не будет, только мы уже зрабілі свое, и у нас яшчэ таксама шмат працы по нашему касцёлу. Як хрысціяне, моцай сакраменту святого хросту мы належым да народа новага запавету, утвараем супольнасць касцёла, аўчарню Хрыста, добрага пастыра.
Другі Ватыканскі сабор звяртае ўвагу на тое, што касцёл ва ўсім свеце – гэта адна супольнасць веры, надзеі, любові, яднае паміж сабою вызнаўцаў Езуса Хрыста. Хто б яны не былі і дзе б не знаходзілася, а таксама на тое, што ў супольнасці мясцовага дыяцэзіяльнага касцёла вызнаўцы Хрыста знаходзяць веру і літургію, выражаную моваю і ўласнай культуры, знаходзяць шляхі любові, вызначаныя ў той сітуацыі, у якой яны жывуць, знаходзяцца таксама пачуццё братэрства ў Хрысце. Дарагія браты і сёстры, вялікі дзякуй вам ужо цяпер за ахвяраванае сэрца. Няхай добры Бог адудзячыць кожнаму за дапамогу нашым сёстрам і братам на Магілёўшчыне. З боку парафіяльных супольнасцяў Магілёўшчыны будзе адбывацца адмысловая малітва за ўсіх удзельнікаў ініцыятывы. Кожны месяц будзе цэлебравацца святая імша ў інтэнцыі развіцця ініцыятывы, а таксама за ўсіх удзельнікаў акцыі, просячы, каб Бог шчодра ўсіх благаславіў і вёг шляхам збаўлення. Касцёл Мінска-Магілёўскі – гэта мы з вамі, мы усе за яго адказныя. На ўдзел у ініцыятыве удзяляю сваё пастырскае благаслаўленне ў імя Отца і Сына і Духа Святога. Амінь. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага. У гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла у пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да ўваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і збаўцу. Цябе просім. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога за памерлых, за якіх складаецца гэта найсвяцейшая Еўхарыстыя, за Юзефу і Баляслава Шпілеўскіх, усіх памерлых сям'і Шпілеўскіх,
за померлого Валентина Петрашкевича, за померлого Юзефа Куликовского и всех померлых семей Куликовских, померлого Олега Бєць і померлого Едуарда Войніч. Нехай Христос Пан дарить їх радостью життя вічного. А Тебе просим. Прошу силы Духа Святого, можем сказать, моцного удара Духа Святого, особливо перед святами, з послання Духа Святого, на тих людей, від яких залежить спинення воїнів, особливо війни в Україні. Тебе просим. Прошу і молю Пана Бога Усемогутного за всіх несправедливо осуджених, сили, моці для їх, каб витривали випробування всі. Молюся за тих, хто несправедливо осуджає другого чоловіка. І словом, і думкою, і друком так само. Нехай Бог одарить їх своїм світлом, каб звернулися на добрую дорогу. Тебе просим. І молюся за всіх наших ахвярадавців, всіх наших справах. Дякую Пану Богу Всемогутному за всіх, хто ахвяровував на образ Матері Божої Ангельської, як ці, я так назвав, Матері Наливокської нашої, це образ, який був привезений з Деревної, перед яким молилися сотні годів наші продки, який ще одну сотню годів лежав у каплиці, там пилився, рвався, а який буде знаходитися у головному алтарі нашого костьола. Він вельми пригожий, обновлений, вельми пригожий образ, вельми пригожий. Это титульний образ був колись костьола у вёсці Деревной, у Небовзяття Матки Божої. Поэтому я дякую всім нашим ахвярадавцям за їх ахвярування. Нехай Пан Бог благословить їх. Дякую Пану Богу так само і молю про світло Духа Святого для рук реставратора, який вельми чудовно зробив цей образ. Ось нехай Пан Бог йому благословляє за всю цю ініціативу, за тих людей, які убачили цей образ, підказали мені, що він там валяється. Ось, за ті думки, які Бог колись послав, щоб забрати це, щоб відновити це, щоб було це, зосталося тут для нашої Стовпеччини. Я їхав так і говорю, ну, к Фабіяну у нас це Стовпецький скарб, Стовпцев, то есть наш городский. А это образ Стовпеччини скарб. Вот так вот. Это буде вельми пригожий образ великий. Такий самий, як гетий, ось що висить, тільки він, представте, що ще буде где-то більше, ніж 2 рази більше, ніж гетий. Такий буде так. І від його ми будемо будувати алтар, який буде теж доволі тематичний, пригожий. Як і костьол, є одна мета. Прийми, Пані, гэтую ахвяру, якую ми Тобі складаємо на алтар Твой небесний, гэтый костьол. Як ахвяра на алтар небесний для Пана. Нехай Пан Бог благословляє всіх, хто допомагає, тих ахвярадавців, які померли, нехай Бог одарить радостю життя вічного. А тим, хто живе і хто працює на цій землі, нехай благословляє. Тебе просимо. Молимся за нас тут присутних, каб ми адчулі радость, якую дає чистая сустрэча з Єзусом Христом у Святой Комунії. Тебе просим. Боже, выслухай молитвы Твоего костела и учини, каб усе люди познали велич Твоей любови Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить, праз усе веки вечные. Амен. Сідайте, будь ласка. Христос Пан, поставший зброю, алілюя.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай, Пане Бог, прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, учини, каб мы завсёды дяковали Тебе, складаючи гэтую пасхальную ахвяру. Нехай неспынное деяние ласки и откупления станет для нас крыницей вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. За правду и годно это и справедливо, слушно и забавенно. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час больш урачисто ввещали Твою хвалу. Коли Христос был аквярованы, як нашая Пасха, и Он перемог грех и смерть, обновил все створение, и нам вернул страчаное життё. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спявают Тебе им хвалы неспынно, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вершинах. За правдой Божия Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа. Дейсною мocою Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, каб от усходу солнца до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усім костелом, о перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавым ацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваей дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и мы являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокою дни наши, я допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи престя, збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моць, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Його супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, я тебя
Боже, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Паўстаў з мёртвых добрый пастырь, які аддаў жыццё за сваіх авечак і памёр, каб нас збавіць. Алілюя. Полная величия роства, ах, вера збавчая Христа, дави плоды, что земля дала, хлебом анёлу становятся. Белый хлеб в руках святарских, ты прими наш добрый Отче, каб став Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия роства, ах, вера збавчая Христа, дави плоды, что земля дала, хлебом анёлу становятся. И прими вино с водою, хай кровью Христовой станет, той кровью, что пролилась всему свету на избавление. Полная величия роства, ах, вера збавчая Христа, дави плоды, что земля дала, хлебом анёлу становятся. Твою величь прославляем, володару милосердный, годными зроби нас, Пане, да приняся Твою ласки. Полная величия роства, ах, вера збавчая Христа, дави плоды, что земля дала, хлебом анёлу становятся. Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кров'ю Твоего Сына, який живей владарить на веки вечные. Амен. 25 красавіка, чацвер свята святого Марка Євангеліста. Святая імша у понеділок, у суботу буде у 9:19, а уторок, середа, п'ятниця у 9 часов раніці. У четвер у 19:00. У уторок 23 красавіка з пастирськими навідуваннями буду у Канкаловичах.
У середу 24 красавіка у Дроздах і Ператоках. У чацвер 25 красавіка наведаю апечкі, тулёнку, Аталесь. Ці Аталесь? Аталесь. Аталесь. Ну, хай так будзе. Праз тыдзень 30 красавіка буду з наведваннямі ў Старым Свержні. 1 мая будем ходить у демонстрации по Залужи, Козейках и Скоморожках. А 2 мая уже после демонстрации будем отмечать у Любковщине Вишневцы. Да. Шучу, жартую. Вот. И на этом будет финиш. Усе будут те самые закончені наведвання. Усіх наведаў, вроде бы нікога не забыўся. Есть яшчэ там пару чалавек, наверное, было. Яшчэ забыўся я про Мархачоўшчыну и Халаімаўшчыну. Ай-яй-яй. Ну ничего, я их в мензычасе. И кажут, поміж гэтымі наведваннями туды попаду. Там немного, там пару человек осталось только. У Халаімаўшчыне, может, один остался с католицкой вёски. И у Мархачоўшчыны человек 3. Хаты 3 засталось, не больше. Ну вот, а мы говорим Могилевщина, а в Новом Свержне тоже 10 человек до костела приходит, как не столбцы, так можно было бы шлюк и закрывать костел. Вот. Могилевщина тут, коло Столбцовщины все рядом есть, что треба. Выказваю шчырую удзячнасць за ахвяраванні на працы па упарадкаванню касцёла. Што мы рабілі на гэтым тыдні, як я ўжо сказаў, тут ёсць тыя працы, якія не дарабілі, вось адналічлі, як гэта забыўся. Плінтусік тут, у закрыстыі, ўсё зроблена, падмазана, падкрашана. Кажуць, вельмі добра, прыгожа, пайдзем таксама яшчэ зрабіць трэба гэта ўсё. Дарабіць плінтусік у подвале. У подвале это вось такія, кажется, немного прац, але вельмі дробныя працы, але якія трэба абавязкова зрабіць. В прынцыпе, у нас касцёл, што тычыць амаль што, не кажуць, у сэнсе такім, збудаваны ў сярэдзіне ўсё, што з будаўнічых працаў, цяпер упрыгожванне. У сярэдзіне, што ўпрыгожванне, абраз, паціхоньку робіцца зараз выява Хрыста, выразаецца Христос для ўцалавання пры гэтым, вось майстар працуе над гэтым. Ну і будзем працаваць уже троху пацяплела, будзем працаваць снаружи касцёла. Вот, таксама паціхоньку робім што нешта ў Свержні, у капліцы. У Жацерава вялікія працы вядуцца поўнасцю, там пастараемся зрабіць, каб капліца стаяла добра. Але там жацераўцы малацы, так стараюцца таксама. Невялічкая парафія, та сама невялічкая каплічка, пару вёсак, але яны стараюцца вельмі, каб самі за свае сродкі гэта ўсё рабіць. І ў асноўным гэта ў іх атрымоўваецца. 1 мая ў Буцлаве запланавана сустрэча касцёльных рухаў, на якой адбудзецца прысвячэнне кожнага руху найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Са Столбцаў ідзе аўтобус. Што значыць рухі? Кошт паездкі, які было 30 рублей. Запрашаем членаў ружаў, апостальства дапамогі душаў, чыстоў Маргарытак, легіёна Марыя, ўсіх, хто жадае паўдзельнічаць у гэтай прыгожай акцыі. Удзельнік паездкі неабходна здаць грошы ў ларок на гэтым тыдні. Ужо гаварыў, што вельмі рады ўдзелу ў парафіяльным жыцці нашых вернікаў, якія не чакаюць запрашэння, але самі праўляюць ініцыятыву выканання прац пры касцёле. Дзякуй за разараўнаваныя кучы зямлі, за прыгожую клумбу, пані Але, якая стараецца заўсёды ў нас там. Пані Алла з Юрай так стараюцца актыўна, каб кветачкі прыгожа каля капліцы раслі. Я вельмі ім удзячны за гэта. Яны так, это такая добровольная акцыя іхняя, добровольна яны заўсёды даглядаюць гэтую прыгожую клумбу, гэта такая прыгажосць каля нашай капліцы.
За дапамогу па першым выкліку і Валерыю Жывіцкаму, і Міхаілу Астрову, няхай пан Бог благаслаўляе. Хутка прыйдзецца ўжо касіць траву, але таксама можна, не саромейцеся, бо наша касілка зламалася. Калі чуць што, то пакуль мы нарамантуем сваю, то можна паўдзельнічаць у гэтай акцыі. Таксама дзякуй тым, хто стараецца. У ларку можна набыць малітоўнік «Ойча наш», часопісы «Аве Марія», «Дыялог», «Наша вера», іншую каталіцкую літаратуру. Я заклікаю купляць часопісы. У іх столькі цікавай інфармацыі, прычым вельмі карыснай. У 4-м нумары «Аве Марія», напрыклад, ёсць інфармацыя аб тым, ці можна прымаць святую камунію, калі спазніўся на імшу. О, я толькі сёння пра гэта думаў. Развагі над тэмаю ўдзячнасці ў чалавечым сэрцы малітвай да Воскресла Хрыста ў інтэнцыі святога Айца. Яшчэ звяртаю вашу увагу, што часопісы выдаюцца за ахвяраванні вернікаў, у інтэнцыі якіх рэдакцыя моліцца. Вяночак Божай міласэрнасці. Так што ваша дабрачыннасць не застаецца няўдзячнай. А што да святой камуніі, гэта вельмі важна, так, як спазніўся на святую імшу, напрыклад, ужо прыйшоў і чытанні чытаюцца біблійныя, уже не можна прымаць камунію, уже это так, это вельмі складана, это не поўны ўдзел у святой імшы. Гэта, як бы, ты не то, што прагуляў імшу, але трэба ўжо наступны раз паспавядацца, што ты спазніўся на святую імшу. Вот, кажуць, поэтому тут такое пытанне даволі цікавае. Трэба будзе на гэту тэму, можа заўтра нават больш пагаварыць на эту тэму, заўтра наступную нядзелю. Вось гэта такія аб'явы. Яшчэ раз хочу шчыра падзякаваць усім за вашы ахвяраванні. На ўсё гэта вельмі добра, стараемся рабіць і далей прадаўжаем працы. І пра наш касцёл, дзе на старым месцы вядуцца працы, па праектаванню, гэта таксама выдаткі пэўныя, праектаванне капліцы, праектаванне ўсяго. Працуем. Няхай пан Бог благаслаўляе ўсяму гэтаму і ўсіх нас. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Няхай Твоим. вас благословляє Бог усемогутний, а і Отець, і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Дорожи нас и злого. Будь нам обороною. Супроть покусов и пасток злого духа. Покорно просим, няхай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душа снують по світі. Амен.